Пятрусь Броўка, партызанскі марш. Калі над радзімай пажары шугалі, і неба гуло ад грымот, пад шумнымі соснамі мы прысягалі табе, беларускі народ. За край свой сабраны ішлі ў партызаны, збіраліся дружна на бой. А гора народа кружыла над намі, і ў кожнага рана свая. Палямі, гаямі, ляснымі шляхамі ми проходила наша сям'я. За здзекі, за раны, сыны партызаны выходзілі ворага біць. І ў цёмныя ночы, і ў раннія росы ад нашых адважных засад. Лятуць пад адкос мерцвякі паравозы і трупы фашысцкіх салдат. Мосты узлятаюць, машыны знікаюць пад смелым агнём партызан. І ў нашых паходах сцягі баявыя і поствах адзіны наказ. Мы бачым, як маці ад гора сівыя выходзяць насустрач да нас. Не плачце, матулі, мы ўсіх вас атулім надзейнаю ласкай сваёй. Хай многа наперадзе смутку і болю, не раз там яшчэ сустракаць. Біць ворагаў лютых, клянёмся, ніколі не стоміцца наша рука, пакуль не заграе вясна залатая над роднаю нашай зямлёй.